Таму што, па-першае, з юрыдычнага пункту гледжання гэта крадзеж. Няма ніякіх іншых меркаванняў. Калі да цябе трапілі грошы ў твой асабісты фонд, гэта не твае асабістыя грошы. Ты іх вывел на свой асабісты рахунак, і гэта ўжо крадзеж. З якой падставай, чаму ты гэта зрабіў? Гэта другаснае пытанне. Якая ў цябе была матывацыя? Але гэта крадзеж. Па-першае. Па-другое, хто зрабіў умовы, каб было магчыма грошы, выдаткаваныя з сродкаў донараў на працу Координацыйнай рады, аддаць на асабісты фонд Анжэлікі Мельнікавай і не кантраляваць яе не тое, што адзін дзень, тыдзень, а некалькі месяцаў не кантраляваць. Мне падаецца, што тое, што зрабіў калісьці Павел Латушка, разам з кіруючай групай Координацыйнай радзе, калі ён казаў тым, што зараз мы прыйшлі, вы пастойце ў баку, мы зробім усё як трэба. Вось зараз мы бачым, як трэба. Ніякай адказнасці, ніякай справаздачнасці, ніякага кантролю.